радості боль, хай прийде до Бога, криниці світла життя, хай зникнуть всі страхи, покути всі своєю любов'ю, Бог оздоровляє нас, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди. З вами. Дорогие браты и сестры, интенциях этой святой мши молимся за померлых семьи Филиппович, Мечислава, Марию и за всех померлых из семьи Филиппович и Бондарович, Урбан, Дарью, Числава, Казимиру и за всех померлых семьи Урбан и Карташевич. Теперь просим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли изложить эту найсвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, кто сгрешили вельми духом и словом и заветами. Моя вельми великая вина. Вам прошу наисвятейшую, за святую Анну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, молиться за меня, Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, не отпустивший нам грехи, доведя нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишнях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баран Божий, Сині Отця, який береш на себе граді світу, змилуйся над нами, який береш на себе граді світу, прийми моління нашої, який сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Всемогутный, вечный Боже, наученные Духом Святым, мы осмеливаемся называть Тебя Отцом нашим.
узмацни в наших серцях дух Твоего сыновства, каб мы могли отрымать обетованную спадчину. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе, и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читание книги мудрости Соломона. Ночь вызволения была подвешена ойцам нашим, каб яны подбадёрліся, твердо ведаючи, яким обіцанням поверили. Народ твой і чекав врятування справедливих і згуби своїх ворогів, бо про покарання наших противників ти покликав і прославив нас. Праведные дети добрых потаемно приносили оферы и узгодия установили Божий закон, как святые от Нолькова соудельничали у тым самым добры и небеспецы. И они чекали уже спевать гимны с ойцов. Это Слово Божие. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Радуйтеся Пану справедливые, праведным належить хвалить Його. Щасливий народ Богом, якого єсть Пан, народ, який Он вибрав собі у спадщину. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Вось воля Пана над тими, хто Його боїться, над тими, хто сподіється на Його милосердность, каб він душі їх уратував від смерті і накормив їх у час голоду. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Душа наша чекає Пана, і Он наша допомога і оборона. Милосердность Твоя, Пане, нехай буде над нами, бо ми на Тебе сподіваємося. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Читання послання до Габрэяў. Браты, вера – гэта зарука таго, на што мы спадзяёмся, і доказ таго, чаго мы не бачым. Праз яе старэйшыя атрымалі сведчанне. Дзякуючы веры, пакліканы Абрагам паслухаўся і накіраваўся да месца, якое павінен быў атрымаць у спадчыну. Ён выйшаў, не ведаючы, куды ідзе. Дзякуючы веры, ён пасяліўся на абяцанай зямлі, як на чужыне, жывучы ў шатрах з Ісаакам і Якубам, сунаследнікамі таго самага абяцання. Бо ён чакаў горада, закладзенага на моцным падмурку, дойлідам і будаўніком якога ёсць Бог. Дзякуючы веры, і бясплодная Сара, насуперак старому ўзросту, атрымала сілу, каб зачаць патомства, паколькі лічыла вартым даверу таго, хто даў абяцанне. Таму ад аднаго чалавека, і гэта ад амярцвелага, нарадзілася так шмат, як зорак нябесных і незлічоных пясчынак на беразе мора. Усе тыя памерлі ў веры,
не атрымаўшы абяцання, але убачыўшы іх здалёк і прывітаўшы, прызналі, што яны самі вандроўнікі і чужынцы на зямлі. Бо тыя, хто так кажа, паказваюць, што яны шукаюць айчыну. Калі б яны памяталі аб той, з якой выйшлі, то мелі б нагоду звярнуцца. Цяпер жа яны імкнуцца да лепшай. Гэта значыць да нябеснай айчыны. Таму Бог не саромеецца, каб яны называлі яго сваім Богам, бо ён падрыхтаваў ім горад. Праз веру Абрагам, калі Бог выпрабоўваў яго, ахвяраваў Ісаака. Той, хто атрымаў абяцанне, прынёс нават адзінароднага сына, пра якога сказана: «У Ісааку назавецца патомства тваё». Ён лічыў, што Бог мае моц уваскрасіць з мёртвых тых, таму і атрымаў яго як правобраз. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Чувайте, будьте готовые, бо Сын Человечий придет в ту годину, коли вы не думаете. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У той час Єсус сказав своїм учням: «Нехай стегны ваши будуть подперязаныя і светачы запаленыя, а вы, падобныя да людзей, якія чакаюць вяртання свайго гаспадара з вяселля, каб калі прыйдзе і пастукаецца, адразу адчыніць яму. Шчаслівыя тыя слугі, якіх гаспадар знойдзе ў чуванні, калі прыйдзе. Сапраўды кажу вам, што ён падпярэжацца і пасадзіць іх, і, падышоўшы, пачне служыць ім. І калі ў другую варту, трэцюю варту прыйдзе і знойдзе іх так, то шчаслівыя яны». Jesús сказаў сваім вучням: «Ведаеце ж, што калі б гаспадар дому ведаў, у якую гадзіну прыйдзе злодзей, то не спаў бы і не дазволіў бы ўварвацца ў дом свой. Будьце ж і вы гатовыя, бо ў гадзіну, аб якой не думаеце, прыйдзе Сын Чалавечы». Гэта слова Пана. Сідайце. Дарагія браты і сёстры, сёння, як вы пачулі, галоўная такая мэта і галоўная тэма сённяшніх чытанняў – гэта вера наша. Вера заўсёды стаіць на першым месцы. Верыць у Бога, што значыць верыць словам? Верыць – гэта значыць, што мы давяраем нейкаму найвышэйшаму аўтарытэту ці сказанаму, і што не патрабуе нейкіх доказаў. Бо вера – гэта сістэма без доказаў. Мы не можам даказаць веру. Не можам абсалютна. Мы можам толькі духоўна адчуць веру, але вось даказаць, тады, калі мы ўжо дакажам, гэта не становіцца веру. Мы верым, напрыклад, што чалавек сказаў, што вось у Рубяжэвічах там стаіць дзесьці крыж на перакростку. Мы не былі там у Рубяжэвічах, але мы паверылі гэтаму чалавеку, бо ён так сказаў. І калі мы самі апынуліся там, убачылі гэты крыж, і хтосьці прыслаў нам фотаздымак, мы ўжо даказалі, што сапраўды там гэты крыж стаіць, і гэта ўжо становіцца не вера, а гэта становіцца такой факт, які адбыўся. Факт, які адбыўся. Христос, мы гаворым, верым, што жыў Христос. Так, мы верым, што жыў Христос, але гэта быў факт гістарычны, што быў калісьці Христос.
Сам факт быцця Хрыста тут на зямлі, сам факт, зачаў адкідацца чалавецтвам, гэта канец 18 стагоддзя, 1700, калі адбылася так называемая французская рэвалюцыя. Тады вось атэізм, так называемы ваюючы атэізм, асабліва праявіў свой негатыў у адносінах да Бога. Пачаў запярэчваць асабліва у адносінах да Бога. Найгоршае было для гэтага атэізма гэта тое, што быў гістарычны Христос, што Христос быў калісьці ў гісторыі, што быў час, калі ён быў. І вось галоўнае было пераканаць, бо тут не даказаць, але пераканаць людзей, што Хрыста не было. Нават калі вы помніце, старэйшыя, яшчэ Савецкі Саюз быў у гісторыі, я яшчэ гэта вельмі добра запомніў, чамусьці гэтыя словы, гэты сказ. У гісторыі было такое пра рэлігіі, пра ўсё, міф о Ісусе Хрысце. Міф. То есть гэта ўсё скіравалася ў міф і міфалогію такую, міфалогія грэцкіх багоў, міфалогія тут жыцця Ісуса Хрыста. Але гэта быў факт. Вот, як можна факт, якому сведкамі былі шматлікія людзі, пераўтварыць у міф. Але калі чалавеку, вы ведаеце, добра гаварыць кожны дзень, што ён неразумны, через месяц, напэўна, а можа нават через месяц, чалавек будзе скажа, што я вось павінен лячыцца у псіхіятра. І можна яго пераканаць у гэтым. Поэтому, дарагія браты і сёстры, мы павінны вельмі так яскрава зразумець, што такое вера і што такое факт. Факт – гэта тое, што жыў Христос. Гэта Христос гістарычны. Але ўжо далей мы верым, што Христос быў чалавекам, гэта таксама факт. Але мы ўжо верым, што Христос сапраўдны Бог і сапраўдны чалавек. Чаму? Бо Христос сведчыў пра сябе гэта сам. Што Христос сведчыў пра сябе гэта сам. І ён гаварыў і паказваў гэта неаднаразова вучням. Тое, што было ў жыцці Христа, бачылі вучні. Яны былі сведкамі, як святы апостол Пётр гаворыць, і мы сведкі гэтаму. І мы сведкі гэтаму. Як Ян Евангеліст піша напрыканцы свайго Евангелія, гаворыць, яшчэ многа іншага ўчыніў Христос. І не хапала бы кніг, не хапала бы, каб апісаць усё гэтае. То есть, бачым, што не ўсё яшчэ запісана у Евангеліях, але мы маем толькі 4 найстарэйшыя Евангелі, якія Касцёл сфармаваў, калісьці першыя хрысціяне яшчэ ў 4 стагоддзі сфармавалі тыя пісанні, пісьма святога Паўла апостала, іншых апосталаў, якія захаваліся, якія былі змешчаны, мы гаворым, у канон, у спіс святога пісання. І гэта такім чынам сталася кніга новага запавету. Чаму новага запавету? Таму што быў гэта запавет Бога праз Езуса Хрыста. І новы запавет, які заключыла чалавецтва з Богам праз Езуса Хрыста, у Езусе Хрысце. То есть сам Христос быў новым запаветам. У Бога верыце, і ў мяне верце, кажа Христос. І ў мяне верце, бо тут ён, Христос, адносіцца не толькі да свайго існавання як чалавек, але Христос, перш за ўсё, прамаўляючы гэтыя словы, адносіцца да свайго існавання як Бог. У Бога верыце і ў мяне верце. То есть мы верым усяму, што вучыў нас і што сказаў Езус Христос, і поэтому вера наша называется хрысціянская. Мы называем себе хрысціянамі, христовымі. Не іначай, христовымі мы называем. Бо мы верым так у Бога, як навучыў нас Езус Христос. І гэтаму Христос засведчылі апосталы, запісваючы гэта ўсё і творачы кнігу
кнігі, больш правільна сказаць, новага запавету. Мы чытаем у гэта і верым. Часамі для нас гэтыя чытанні выдаюцца нейкімі незвычайнымі, трохі баечнымі, трохі казачнымі, але гэта такая нарацыя. Это што значыць? Так апавядалі. Вось так апавядалі, і як апавядалі, так і запісалі. Калі вы паслухаеце, можа, раней, зараз нічога ніхто не слухае, зараз глядзяць усе ў тэлефоны і не слухаюць бабуль, дзядуль. Заўсёды, калі бабуля ці дзядуля, ці хто старэйшыя апавядаюць нейкую гісторыю, якая адбылася калісьці даўным-даўно, яны не апавядаюць, што так, але яны апавядаюць пэўную гісторыю здарэння. Тое, як гэта было, як гэта сталася, што да гэтага перад гэтым было, хто ўдзельнічаў. То есть апавяданне такое атрымоўваецца. Таксама мы бачым, што Евангелие Езуса Христа адбываецца часамі як апавяданне, але часамі як факты. То есть так зразумелі евангелісты і так яны падаюць. Я яшчэ раз вярнуся, што касцёл першасны ў 3 стагоддзі, калі атрымаў адносную свабоду веравызнання хрысціянскага, яны склалі канон Святого Писания. То есть не что Святое Писание паўстала, а потом только касцёл. Не, касцёл нарадзіў Святое Писание. Гэтаму мы павінны зразумець, што Писание стварылася дзякуючы супольнасці веруючых у Езуса Христа. Вось яны склалі гэтае Писание. І гэтае Писание для нас аснова. Аснова, як жыў і чаму вучыў Христос. Як ён вучыў нас верыць, як апосталы, то есть дзея святых апосталаў, апостальскія пасланні, як яны вучылі нас верыць у тое, што нас вучыў Христос, як яны выконвалі ўсё тое, як яны разумелі ўсё. Поэтому мы, чытаючы ім, мы верым усяму. Мы верым, бо мы не былі сведкамі гэтаму. Христос прыйшоў на гэты свет много тысяч гадоў перад нами. Поэтому мы не были сведками гэтаму. Мы верим, мы ведаем, што гэта так фактычна была гісторыя, але верим, таму што у гэтым праявілася воля Божая, воля сілаў нябесных. Гэтаму тут сілы нябесныя, калі праяўляецца, мы верим, што сапраўды гэта так адбывалася. Ну, напрыклад, перамяненне Пана Езуса Христа, якое адзначалі мы не так даўно свята ўрачыстасць. Былі 3 сведкаў, Ян, Пётр і Якуб. І яны гэта перадалі нам пра тое, як перамяніўся Христос. Напрыклад, з мёртвых паўстання Христа. Былі сведкі, многа было сведкаў, але ж Христос з мёртвых паўстал і аб'яўляўся не толькі апосталам, але і многім вучням. І на вачах многіх вучняў ён узышоў на неба. Мы паверылі гэтым людзям, бачым, верым ім, што яны так, давяраем ім, што яны так нас вучаць, павучаюць, што гэта сапраўды так сталася. То есть мы сённяшняй перспектыве верым ім. Поэтому, бачым, Христос нас павучае і гаворыць, верьце, што гэта сапраўды станецца так, як я гавару. Бо Христос тоже сказаў, небо і зямля праміне, але ўсё, што напісана, збудзецца. Хто хоць одну коску паправіць і не так навучыць, найменшым будзе ў валадарстве нябесным. Хоць одну коску, хоць одну рысачку зменіць у Пісанні і навучыць, найменшым будзе ў валадарстве. Поэтому мы слухаем усяго, што вучыў нас Христос, і знаем, што гэта сапраўды так станецца. Мы верым, што гэта станецца не толькі ў будучым веку, калісьці, калі мы зыдзем з гэтага свету, калі замкнуцца вочы нашага цела, адчыняцца вочы нашай душы, і мы убачым Бога такім, якім Ён ёсць, як кажа Святое Пісанне. Але мы ведаем, што справы Божыя адбываюцца і сцвярджаюцца сёння на зямлі. Цудаў Божых яшчэ ніхто не адмяняў.
ніхто не адмяняў. Христос толькі кажа нам, каб мы стукалі, і будзе нам адчынена, каб прасілі, і будзе нам дадзена. Поэтому, і кажуць, Христос нагадвае пра нашу настойлівасць, нагадвае пра тое, што насколькі ёсць Бог добры. Ён гаворыць, калі вы, будучы злымі, умееце даваць сваім дзецям добрыя рэчы, то насколькі Отец Нябесны дасць вам Духа Святого, калі вы яго папросіце. Мы ведаем, што найбольшы дар для чалавека – это дар Духа Святого, які не толькі дае нам жыццё вечнае, але абсалютна аднаўляе нашае штодзённае жыццё, аднаўляе нас тут на зямлі, аднаўляе нашыя не толькі думкі, словы, але аднаўляе нашая паводзіна, усё, што ёсць навокал нас. Гэтаму, насколькі добрая ёсць вера, гэта мы можам адчуць толькі нашай душой. І гэта называецца Божая ласка. Божая ласка, якая вельмі неабходная для нас, для нашага збаўлення. Гэта галоўная праўда нашай веры. Божая ласка неабходная для нашага збаўлення. Поэтому, каб верыць у Бога, каб разумець Бога, каб прыблізіцца да Бога, перш за ўсё, мы выпрашваем Божую ласку. Не толькі для сябе, але выпрашваем Божую ласку для тых, за каго мы молімся. Это вельмі важна, дарагія браты і сёстры. Можна много чаго прасіць, але Божую ласку выпрасіць для чалавека – гэта вялікая ласка, бо з Божай ласкай ідзе Дух Святы, які напаўняе, Дух Святы, які чыніць вялікія справы для кожнага з нас. Амен. Вызнаем нашу веру ў адзінага Бога, Айца, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Jesуsa Христа, Сына Божага адзінароднага, з Отца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага ад Бога, з якого все сталося. Ён для нас і дзеля нашага збавлення зышоў з неба і зваліўся ад Духа Святого, з Девы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны за нас, пры Понскім Пілаце, быў замучаны, на трэці дзень і ўзышоў на неба, сядзіць праварочаецца, і зноў прыйдзе ў хвалю, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святого, Хто буде читати? веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один Христ для крушения грехов, читаю воскрешение померенных и життя вечного в будущем свете. Амен. Собранные у имя Иисуса Христа маем надею, что наша супольная молитва, супольные молитвы, которые теперь узносим до Бога Отца, будут выслуханы. Молимся за святого Отца, за біскупаў і прэзбітэраў, каб яны вялі ўсіх вызнаўцаў Христа да еднасці і любові. Цябе просім, выслухай нас, Пань. Молимся за ўсіх ахрышчаных, пазнаючы Евангелія Христа, яны заўсёды выбіралі дарогу Божых запаведзяў. Цябе просім, выслухай нас, Паля. Молимся за тых, хто стаў ахвярай несправядлівага асуджэння, каб яны паверылі ў перамогу Божай на справядлівасці. Цябе просім,
выслухай нас, Пане. Молімся за нарачоных, каб праз прыгажосць чалавечага кахання яны праслаўлялі Бога за яго дары і заўсёды былі верныя яму. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за нашыя сем'і, каб яны жылі ў спакоі і любові. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара, Пана, каб мы умелі распазнаваць у нашым штодзённым жыцці Божую волю і імкнуліся яе выконваць. Цябе просім, выслухай нас. Просім Бога Всемагутнага за памерлых, за якіх складаецца гэта найсвяцейшая ахвяра, за памерлых сям'і Філіповіч, Мечислава, Марыю і ўсіх памерлых сям'і Філіповіча, Бандаровіч, за памерлых Урбан, Дар'ю, Часлава, Казіміру і за ўсіх памерлых сям'і Урбан і Карташевіч. Цябе просім. Духа Святога для тых людзей, ад каго залежыць спынення войнаў. Цябе просім. Благаслаўлення, сілы, моцы вытрываць у выпрабаваннях для несправядліва пакрыўджаных і несправядліва асуджаных, для церпячых на розныя хваробы, на асабліва невылячальныя хваробы. Цябе просім. Божай ласкі для нашых ахвярадаўцаў. Цябе просім. Наш добры Ойче, мы верым, што Ты суцешыш сваіх дзяцей, якія звяртаюцца да Цябе ў шчырых малітвах. Дзякуем Табе за гэта праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Сядайце. Заўсёды гэта мая сэрца паглядзі, ты любоў моя адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, всё маё жыццё, і цяпер я твой назаўсёды. Гэта маё сэрца паглядзі, ты любоў моя адзіная. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Христу. Пане наш Божа, прыми ласкава дары, які Ты сам удзяліў касцёлу і сваёй моцаю перамяні іх у сакрамент, які дае нам збаўленне праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вами. І з духом Твоїм. Угору серці. Возносим їх на Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагабенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы і Ойча Всемагутны вечны Божа, Ты в своей милосердности так полюбил свет, что спаслал нам як Откупителя Своего Сына. И Он стал подобным до нас во всем опроча граху,
Каб ты мог полюбить у нас тое, что полюбил у своим Сыне. Праз Его послухмяность Ты вернул нам дары своей ласки, якие мы стратили праз нашу грешную непослухмяность. Тому за анёлами и зущими святыми мы прославляем Тебе, разом с ими вскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святый, и справедливо хвалить Тебе все Твое створение. Образ Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенную эмоцию Духа Святого, Ты все оживляешь, освячаешь и неспынно сбираешь народ свой, кабы до сходу солнца и до заходу складал имени Твоему чистую ахвяру. Тому в едности з усім костелом у перший день тыдня, коли Иисус Христос у вас крос, и спаслав на апостолов Духа Святого праз Христа, покорно молим Тебе, Пане, освяти моцаю Духа Твоего гэтые дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталися яны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказал здійснять гэтую таямницу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб, і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вечэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта. Дзеля адпушчэння грахоў гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Совершаем средства и Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и шапаем Твоего Христа в хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ўшэсце, і чакаючага другога прыйсця з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыі, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми архангелами Михалом, Рафалом и Габриэлем, со святым Казимиром и благословленным ойцом нашим Фабияном и всеми святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поеднания принесе всему свету супокой и избавлением. Будь ласкавым ацаваць у вере любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугою Твоим папам нашим Львом XIV, біскупам нашим Йозефом, з усімі біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленым. Будь милостивый до просьбаў гэтай сям'і, якая по Твоей волі стаіць перад Тобою.
О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою всіх хрещених по світі дітей Твоїх, наших померлих братов і сестер. І усіх, хто у ласці Твоє дійшов з этого світу, милостиво прийми володарство Твоє, де ми сподяємося бить разом з ними, завсюди радуватися Твоїй хвале. Праз Христа, Пана нашого, праз якого дорваєш світ усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, разу все веки вечные. Амин. Памятаючи избавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся оказать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, яку в небе дала и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а не избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от усякого злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны от греху и захованы до всяка неспокою. Чекали исполнения счастливой надеи, и вреся збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твоего володарства и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, який живешь и володаришь на веки вечные. Амин. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою и с Духом Твоим. Супокой с тобою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоїм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоною. Пане, я не вартий, каб ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя.
Хвалі Єрусалим Пана, який Тебе насичає отборною пшеницею. Продивная хвала, могутность обрыня, благодаря, что створив сусвіт, принизившийся він стався для всіх нас, такий малий, як простий хліб. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Скорися перед ним, пред Господом твоим, а он поднимет тебе, даришь ты все отдай, об целком нас принял, кто на всего обидает. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Дякуєм тобі, Боже наш, бо ти Йогось добрий. Дякуєм тобі, Пані, алілуя. Дякуєм тобі, Єсу, за твою любов святую. Дякуєм тобі, Пані, алілуя. Дякуєм тобі, Дух Святий, за святло і сутяжині. Дякуєм тобі, Пані, алілуя. Молимся. Боже наш Отче, нехай у делу Святой Коммунии дасть нам збавление и умацує нас у світлі Твоєї правди праз Христа Пана нашого. Амен. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні. Будь нам обороною, супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай як знішить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душа снують по світі. Амен. Сядьте, коли ласка, дорогие браты и сестры.
У чацвер 14 числа успамін святого Максиміліяна Кольбе, прэзбітара і мученіка. Святая імша ў Столбцах у 19:00. 15 жніўня, пятніца, урачыстасць у небаўзяцце Найсвяцейшай Панны Марыі. Святая імша ў Столбцах будзе у 9, ну і 19, там можа 19:20 быць, потому што 18:00 будзе ў свершні. У гэты дзень вернікі маюць абавязак удзелу ў святой імшы і павінны ўстрымлівацца ад выканання неабавязковай працы, але можна спажываць мясныя стравы. Это пятніца. Это па-першае. Другое, Маткі Божай зельна, як мы гаворым, это будзе асвячэнне ўсякіх там зёлак. Прошу бардзо, як кажуць, калі ласка, прыносім букетики. Там для асвячэння, як заўсёды традыцыйна, мы гэта робім, запрашаем. У гэтыя дні панядзелак, аўторак і серада, на жаль, святой імшы не будзе ў касцёле, мяне тоже не будзе. Не трэба на 3 дня, я ў Германію паеду па справах і, магчыма, па справе аргана. Поэтому ксёндз Кірыл на отпуску і так няма інтэнцыі, но не хочацца тут дакучаць ксяндзам, а то так заўсёды ж трэба за прыезд узнагародзіць чалавека. Поэтому у чацвер будзе святая імша. У чацвер будзе вечарам, у пятніцу рана 15-го. 16 жніўня, субота, святога Роха. Ад Цеда запрашае на 16:00. Будзе такая, у нас уже сколькі гадоў есть такая, распачынаем набажэнства да святога Роха на пачатку вёскі, ад Цеда, вось пры в'ездзе, каля крыжа, там крыжоў яны наставілі, што 2 шага. Вот постараліся. Часамі где-то в одном месте одного невозможно, в якіх вёсках поставить. А там прямо вот, что чуть ли не 100 метров стоит крыш. Потом идем до всех крыжов, там есть 4 крыжи у вёсцы аж. И молячися молитвами, просим заступництва Святого Роха. Начинается все набоженство в 16:00, ну и где-то закончится так 18:30. Валя, чуешь? Вот так. Они там особо просили, чтобы поспевать. Там процессия, потом святая імша у каплице, все як треба. Запрашаю, кто жадає туда приехать, помолиться про заступництво Святого Роха. У неділю святая імша, як заўсёды, в 9 часов у Цеде, у 11 у нас у Столбцах, у 13 у Свержні, у 16 у Жатерова будзе святая імша і у 18 у Столбцах так само будзе святая імша, запрашаю. У неділю у 10 гадзін помолимся ружанец з ружай айца Фабіяна и зачитаем просьбу про заступництво отца Фабіяна. Обычно мы 12-го молимся, але помолимся на этот раз у неделю. На 10-ю годину будет таки молитва, ружанец. Организовывается 10-я ружа у нас под титулом святого Яна Павла II. Яшчэ некалькі чалавек маюць магчымасць уступіць у супольнасць жывога ружайца ў бліжэйшы час. Там амаль 117 чалавек запісала. 2 чалавека яшчэ асталося. Ну, вось, поэтому мы сарганізуем эту жывую ружу. І вось будзе ў нас 200 чалавек, якія кожны дзень моліцца на святым ружаніцы у Столбцах. Вы представляете, 200 чалавек. Якая сила молитвы. Какая сила молитвы. Вот, поэтому я часами тоже, как сбьюсь, то обычно 4 в день говорю ружанцы, сбьюсь, бывает 5-6 скажу. Ну, знаете, часу не хватает, обычно не хватало. Сидишь в этих телефонах, а так и забылся, что телефон есть, понимаете, ружанец есть теперь. Ну, вот трошечки так, без привычки этой, ну, так не напрацуешь, але вот помогла на военно-пампянская трошечки в гэтым. И теперь неяк вось так живе человек.
старается помолиться, святый ружанец, помолиться больше. Знаете, недавно размовлял с одним человеком, а что вы там робите, говорите, в столбцах? Вот надо активность такую, такую, такую. Я говорю, мы молимся. Мы стараемся молиться. А як помолимся, то тады активность наша ў 3 разы быстрейшая ідзе. А як не молимся, активность уся до нуля. Напрасно. Поэтому, коли молимся, то Божья ласка есть, а Божья ласка не только дает избавление, але еще мудрость для человека. Поэтому дякую вам за молитву, будем стараться. Дякую, что приходили молиться на святую годину. Ось у нас уже так, одним духом эта святая година, уже святые 2 годины треба буде робити. Там ці ще що-нибудь, до часу, як так, як ночі так молиться, добре, тих одно, що там самі, те моторчики, сама машина, это не машина, как их называют, не бы ездили на электросамокатах своих. Нет, будет раутина вообще столбцы. Але все равно добро молиться, да. Дякую, что приходите. Нехай Боженька благословляє. Перший час віри. Это великая радость для нас. И первую пятницу, и первую субботу, и первую неделю. Все так, пусть так. Это не к само собою. И дякую тем, кто старается организовывать и мне припоминать, бо сами забывая человек еще. Ритм так до конца добро не закоронился еще. Так, поэтому так, дякую. Дякую за ваши ахвярования на праці при костеле. Что мы робим? Уже так, из меня рассудят я проектировщики, что треба уже это самое, там еще я там зимі вышел зробите, пока будем потом доплатим. Але так стараемся платить, мы им заплатили сколько? 26 тысяч, еще говорить, с 10 тысяч треба будет. Этот проект будет коштовать этой каплицы. И то там, знаете, это пустый проект, в сенсе таким, только архитектура. Что-то строить за столько грошей мы бы построили ее каплицу. И забылись, как называется, понимаете, построили. А так вот, такая справа. Поважанные, мы там так само працуем, Валера там старается, мы робим свод, этот вот такие пригожие, зробили уже этот самый, опалубку для свода этого, теперь вот треба выкладывать этот свод цеглою. Атрымоўваецца даволі добра, то есть мы полностью у тую старую архитектуру войдем. Купили цеглы, целую машину, каб на працы так было, вось отдали 5 тысяч за цеглу, 18 поддонов плюс доставка. Дякую шчыра, я тоже всем нашим, что вы стараетесь ахвяраваць на это все и на тым ахвярадаўцам іншым. Ось працуем, стараемся нечто робить, может, не такими темпами, как в прошлом году, але в этом году тоже наробились так трохи. Еще я хочу сказать, я был у нунції апостольского, познайомився и запросил его на 31-га годовина освячения костела. Запросил его на годовину освячения костела, это как раз припадая неделька. Как раз детям можно привести на благословление, можно дённики принести, почаруем над дённиками, трохи так, как 11 были, да. Вот, это самое. Поэтому так, коли ласка, вот такая будет. Еще будем трохи размовлять, какая больше подробязна программа будет, поглядим, может, сформуем программу за эти дни. Ось тут так само это будет для нас такая и урочистость для парафии, такое свято парафиальное. И конец года, так мы уходим у навучальный год, и уже так собираемся на месте до дому, уже все поразбегались, были зараз назад, вертаемся у такую штодзённость. Там, може, в понеділок, хто має час, хвилинку, можна підійти, там ми, Саша трошечки наші туї, ми їх обрезали, так, пригожо зробили, щоб вони були пригожейші, можна там зграбсти це все, коли ласка, коли у кого є хвилинка часу, можна прийти допомогти ось у цих справах, щоб тут порядок теж був коло костела. Будуть це такі основні об'яви, а зараз прийміть Боже благословення. Пан з вами.
и с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Амен. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Поміяли наш чудотворця, став більший оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наша диха бережи. Поміяли наш чудотворця, став більший оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наша дліха бережи. Поміяли наш чудотворця, став більший оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наша дліха бережи. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Молись за нас. Амен. Уладарка и земли и неба, до Тебе звертаемся потребі. У Тебе ратунку ми шукаєм, прозружанець літості чекаєм. Ружанцова Панна Мария, у Тебе ратунку ми шукаєм, прозружанець літості чекаєм. Ружанцова Панна Мария, Маті, Ти прийшла з одним жаданням радовать людей от покарання. У Тебе ратунку ми шукаєм, прозружанець літості чекаєм. Ружанцова Панна Мария. Наисвятейший сакрамент, теперь и повсюду, и на веки вечные. Амен. Нехай буде
прославлений, найсвятейший сакрамент, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Нехай будьте прославлены, найсвятейший сакрамент, теперь и завсёды, и на веки